Мне адказала доктарка, што яго няма. Для нас, для сям'і, перш за ўсё для сям'і, для братоў. Ён старэйшы брат, яшчэ два браты ў яго. Яны жывуць там у Рэчыцы, Коля ў Гомелі. Это страшная страта, таму што у іх у сям'і было пастроена так. Старэйшы, як сышлі бацькі, то камандуе старэйшы брат. Як бы ён дарацца, ён як бы так ахоўнік от гэта сямейнага гнязда. Кожнае лета, як не стала мамы, любімай бабы Марусі, дзяцей, маей свекрові, кожнае лета мы звычайна на яе дзень памяці, мы з'язджаліся ўсе, з'язджаліся ва Ўнорыцу, у іх дом, і абавязкова узгадвалі, успаміналі месца, дзе нарадзіўся мой Палыч. Гэта, ведаеце, это нейкая казка. На беразе, высокім беразе Днепра дом стаіць. Вялікі ў бабы Марусі быў агарод, грушы, яблыкі. От ён сярод гэтага ўсяго і вырас. Ночы ў нас і навалі. І такі, пацан, сельскі пацан. Але быў вельмі разумным. Вельмі разумны, вучыўся добра. Ён скончыў 9 класаў на 5, ці 8 на той момант. І забрала яго цётка ў Літву. І 2 гады ён адвучыўся ў Літве. Мы ў 75-м ажаніліся. І 46 гадоў мы побач адзін з адным. Я за ім паўсюль, куды яго накіроўвалі, таму што ён працаваў у школе дырэктарам школкі на Варшанскім раёне Віцебскай вобласці. Потым яго запрасілі ў газету, потым ужо сюды ў Віцебск запрасілі на радыё, на тэлебачанні ён працаваў, і ў Савецкай Беларусі працаваў. І мы так за ім сям'ёй, сям'я ўжо вялікая была, так мы ў Віцебску былі. Чалавек вельмі светлы. Всяка бывала, ведаеце, як у кожнай сям'і, всяка бывала, але такога роднага чалавека, такога, другое я. Каб мы так разумелі адзін аднаго, так, як людзі могуць разумець, не трэба было слоў. Можна было толькі зірнуць. Ён уже разумеў, ці ён мяне пакрыўдзіў, ці штосьці не так сказаў, ці штосьці не так зрабіў, ці бачыў гык. От калі ён так пачынаў рабіць, уже вся сям'я ведала, што бацька злы. Бацька нешта не тое, нешта не... І не трэба, і слоў ніхто не гаварыў. Дзеці ўжо хадзілі, вушы прыжатыя, прыціснутыя. Тата так. Ён іх ніколі не ругаў. То я магла ругацца. А ён ніколі не ругаў. Ніколі. Ніколі. Не шлёпнуў, не паругаў, ніколі. Неяк заўсёды это все адной дабрынёй. Вельмі добрая ў яго мама была. Сям'я там увогуле, это унікальная сям'я северынцаў. Што браты адзін за аднаго, яны як волаты. Таму, канешне, это мне пашчасціла па жыцці, што я прайшла сваё жыццё з маладосці, з юнацтва, лічы, што да такога сталага веку побач з ім. Неяк у нас так атрымлівалася усё разам. Таму што, як што здаралася, заўсёды мы адзін аднаго неяк трымалі. Я ведала, што ў мяне не 2 рукі, а 4, што ў мяне не 2 нагі, а 4, што ў мяне не одна галава, а 2. Неяк, так атрымлівалася. Шмат такіх выпадкаў па жыцці, ведаеце, я нават зараз не магу і саабразіць, але мне без яго вельмі горка. Ён заўсёды вершы піша, вельмі любіў, каб яго хвалілі. А мы ж мала таго, што 2 дзевы, мы ж яшчэ і 2 філолага. Ён, значыць, я першы чытач ягоных, чытач, эксперт, крытык ягоных вершаў. Напіша, не адгукаецца нічога ў сэрцы, напрыклад. Я кажу, не, бацяня,
штосьці не тое. Давай разбірацца па словах, там, па гэтых. Да, так, і ён пагаджаецца заўсёды. Так і я, калі там нешта пісала, я заўсёды першы чытач, это быў ён. Ён так вот быў здзіўлены, кажу, дык ты пісаць умееш. Таму што са сшыткамі ўсё жыццё правазілася, а потым ужо калі наш сайт быў партыйны і прыходзілася шмат таксама пісаць, ён заўсёды так, дарацца такі быў добры. І як я адчувала, ведаеце, калі это же шчасце такое, калі вот ёсць паразуменне такое паміж мужам і жонкай. Калі ты ведаеш, што тебе разумеюць вот адразу. Калі штосьці здарылася, ведаеце, ён са мной, а са мной увесь час нешта здаралася. То з кімсьці там на працы заемся з начальствам, то мяне пасудзяць, то арыштуюць, то тут з пашам праблемы. От неяк ён заўсёды нават перажываў болей, чым я. От болей, чым я. Я б ужо і не гаварыла пра тое. А ён усё, ты ведаеш, а вось это ж трэба, ці так, а давай мы так, а давай мы гэтак, а давай мы вот это напішам, а давай мы вот... І вот увесь час ён вельмі так это ўсё перакручваў да самага-самага. Вось, ну, пасля інфаркту, канешне, здароўе стала. Так, я думала, што ён не зносіцца ніколі. Бог яму даў столькі здароўя, столькі моцы, ён такі быў моцны. На адны тыя плечы глянеш толькі. Уже адчуваеш, што это глыба, скала такая. Дзяцей пасадзіць аднаго на адну руку, другого на другую і на шыю яшчэ трэцяга. Ідзе так вот па вуліцы, вот як жылі на вёске. Светлы чалавек, ведаеце, чалавек такі... Я... Заўсёды мяне это весяліла, не весяліла, а так было вельмі міла душы, калі я бачыла, як яго любяць суседзі. Ён жа з усімі знойдзе мову. Вось ідзем кудысьці на святы. Там дзесьці. Мне б падзёргацца, патанчыць, а яму паразмаўляць. От он з кімсьці прыловіць кагосьці і ўжо тады размаўляе. Яму чалавек быў цікавы заўсёды. І ён мне такія вось сядзіць на балконе, там паліць. Ідзі сюды, кажа, паглядзі. Ён настолькі быў уважлівы, вот дзеткі там неяк, паглядзі, малое ідзе там, пахіснулася неяк, ну, уже сядзім з ім, любуемся разам, вот смешна неяк, але яно па-чалавечы. То штосьці, нешта распавядае мне пра каго. Не тое, што ён плёткі не збіраў, але неяк ён ведаў шмат пра каго. Я да сёй пары, я не ведаю, хто... Ну, вот на пляцоўкі, можа, ніжэй, вот мы колькі гадоў жывем, ну, неяк так, хаця тут і подпісаў збірала шмат. Ну, я ўжо ведаеш так наглядна людзей. А ён же вот мне, як хварэў, кажуць, а што это такое, Константина Павловича не чуваць? Весь двор чуў, як ён сядзеў на балконе і кашляў, і размаўляў па тэлефоне. А што ты яго не чуваць? Вся сістэма медыцынская развалена. І што б там не гаварылі па тэлебачанні, што б там не гаварылі. Няма ў нас належнага медыцынскага абслугоўвання. Я пра якасць увогуле маўчу. Мы хуткую чакалі 3,5 гадзіны. 3,5 гадзіны мы чакалі хуткую. Другі раз яны прыехалі крышачку хутчэй. Я іх не віню. Я разумею, я тэлефанавала, я бачыла бацьку, яго вочы, як ён задыхаўся. І я вельмі хвалявалася, канешне. Кажу, слухайце, а што это вы робіце? Што вы робіце? У мяне чалавек пасля інфаркту. Інфаркт, не сардэчнік, з мерцалкай. Ну, нам трэба дапамога тэрмінова. Таму што ні туды, нідзе немагчыма было атрымаць да ковіда яшчэ. Вось тую якасную дапамогу. Немагчыма было. Як бы да ковіда нашага. Таму ўсё ў нашых руках. У руках кожнага і ў руках Господа. Але Господ дае нам волю. Заўсёды, ва ўсім. І як мы сябе не зберажом, не можам самі сябе зберагчы, мы кагосьці баімся, хтосьці нам штосьці загадаў, кудысьці там перціся трэба. На які тут сход настаўнікаў, напрыклад, ехаць разнарадка прыйшла, ці яшчэ штосьці. Трэба думаць галавой.
это вялікая рызыка. І калі вы не прывітыя, а нават і калі прывітыя, бо Кастусь мой ляжаў, 2 чалавека, якія толькі зрабілі прывіўку, трапілі, ляжалі з ім побач. Не ведаю, як яны там паправіліся, ці як у іх там ішло, але таксама на кіслародзе, як і мой Палыч. Таму, каб не плакалі дзеткі, каб не стаяць у гэтых пякучых чэргах за даведкай аб смерці, беражыце сябе, бо наша дзяржава, наше кіраўніцтва. Для іх вы толькі тады маеце кошт, калі вы падлізваеце. А просты чалавек, просты, маленькі чалавек, это вось Гоголя толькі ўзгадаць. І вось так вот губляем такіх людзей, сыходзіць ад нас. І колькі іх. Таму беражыце сябе, людцы добрыя.